Традыцыйныя каляды гэта дастаткова цікавы час у традыцыйным календары беларуса. Хоць і сучасная дзяржава, напрыклад, ставіць два афіцыйныя дні выходныя, то бок каляды каталіцкія, каляды праваслаўныя, але все ж таки структура самога святу яна больш складаная. А яна будзе ўключаць у сябе цэлы перыяд, так званы святкавання. У народзе іх по-рознаму могуць клікаць. Дзеці это завуць калядныя вечары, дзесьці крывыя вечары, і ў гэтым ёсць пэўны сэнс. Але все ж таки большая, напрыклад, тэрыторыя Гомельшчыны, яна праваслаўна, і большая звычай абрадаў яна звязана все-таки з праваслаўнай традыцыяй святкавання калядаў. Але зноў-такі, як мы ведаем, у традыцыйнай культуры не абыходзіцца без каранёў старажытных, язычніцкіх каранёў нашых святаў. І калі казаць пра само слова каляды, все-таки ёсць навукоўцы, якія разбіліся на такія все-таки два лагеры. Адны больш навукова лічаць, што каляды ад лацінскага календы, все-таки пачатак часу, зноў-такі, які пазначаўся тых жа самых старажытных рымлян з выплатай пазык і пачаткам новага нейкага часу. А другая вось частка навукоўцаў таксама такое шырокае кола лічыць, што каляды паходзяць ад назвы старажытнай язычніцкага боства каляды. У прынцыпе, у кожнай версіі ёсць свае нейкія перспектывы таго, што так гэта ці не. Але калі браць абраднасць все-таки беларусаў, то каляды, калядой называюць все-таки боства і нейкія пэўныя абрадавыя дзеянні. Калі браць вось календар раскрыць, то гэта не адно свята, як мы вось казалі раней, вызначанае дзяржавай, вось калі это будзе 7 студзеня, а цэлы цыкл, пачынаючы ад 7-га, дакладней вечара 6 студзеня да вадохрышча, это 19 студзеня. З 6 на 7 студзеня звычайна такое архаічнае абрадавае дзеянне вшанавання нашых дзядоў, продкаў, варылася куцця, іх было 3 куцці на каляды. Першая куцця яна была постная, яна была галодная, яе называлі, і варылася на вадзе і маглі дадаваць мед. Вось якраз такі 6 на 7 студзеня. Куцця як страва вельмі архаічная абрада, бо это зерне. Зерне гэта тая пладавітасць, той земляробчы культ, які быў спрадвеку ўласна беларусам. І зноў-такі горшчык, у якім гэта ўсё варылася, это тое, што аб'ядноўвае, то бок зерняткі. І таму на гэту першую асабліва важную вечар збіралася ўся сям'я, то бок бацькі, дзеці збіраліся, унукі. Такой цікавай асаблівасцю лічылася, што менавіта на Гомельшчыне клікалі мароз есці куццю. Гэта могуць варыянты клікаць мароз есці, клікаць дзядоў у некаторых вёсках, альбо гушчу есці, альбо гушчу марозу даваць. Гаспадар, забраўшы лыжку куцці, самую першую, зноў-такі, што было вельмі важна і значна, бо марозы альбо продкі дзяды, яны былі вышэй жывога чалавека. Іх пашана, яна была ў першую чаргу. І вось набраная лыжкай куцці, мужчына часцей за ўсё, старэйшы ў сям'і, это мог быць гаспадар сям'і, мог быць яшчэ все-таки бацька, адзін з самых старэйшых чальцоў сям'і, падыходзіць да вакна альбо да кута чырвонага ў сам вугал, пагрукаць, і тройчы прамаўлялася: мароз, мароз, хадзі куццю есці, а летам не бывае, не мароз жыта, пшаніц, то бок пералічвалася тое, што ў прынцыпе вырошчваецца ў гаспадарцы. І такая пагроза: мы будзем цябе біць жалезнымі пугамі. Такі такая звышнатуральная жалеза, якога ў прынцыпе ў гаспадарцы не так шмат было, але вось такая пагроза гучала. Але все-таки першае ў чаргу это было пэўнае замілаванне, то бок той ж самай істоты, таго ж самого мароза альбо дзядоў, бо прапаноўвалася куцця ў якасці ежы. І вось гэтая лыжка з куццёй, яна просто альбо на сподачку, альбо разам з лыжкай просто кідалася на падваконне ўвесь калядны цыкл. А ў некаторых рэгіёнах мароз клікаць маглі ўсе 3 куцці. Вось першая куцця гэта 6 на 7, галодная куцця, альбо постная, шодрая куцця, багатая, з 13 на 14 на васілле, і зноў-такі галодная альбо вадзяная куцця на вадохрышча. Все 3 куцці яны суадносіліся у прынцыпе нейкімі абрадавымі момантамі, яны былі вельмі падобныя, але все ж таки самай важнай была куцця перад раством. Вельмі часта было тое, што чакалі першую зорку, якая ўзыдзе ўсё ж на небе, і тут такое пераплеценне і вось тых астралагічных ведаў,
каледаў, якія былі і ў дахрысціянскай традыцыі, і сам культ зоркі, якая была вешчуном нараджэння Хрыста. Вельмі часта куццю гаспадыня перад тым, як падаваць на стол, ставіла ў чырвоны кут, перад гэтым паклаўшы сена пад яе, якое таксама сваім становішчам яно набывала нейкія звыш'якасці, бо праляжаўшы 3 куцці ў чырвоным куце, пад куццёю альбо просто пад дабру з гэта села клалася, яго аддавалі жывёле, каб быў большы статак, каб пладзілася, каб больш здаровая жывёла была. Тут зноў-такі мы кажам пра нейкія звыш'якасці звычайнага прадмета, але якія былі адначасова ў пэўным месцы, пры пэўных абрадавых дзень і ў пэўны час. Калі вось гэтыя 3 парадыгмы сустракаюцца, то якраз такі рэч і набывае сімвалічны вось гэты магічны нейкі сэнс. Калі ў звычайны час гэта проста сена. Яшчэ адзін з вельмі важных аспектаў каляду — гэта калядоўшчыкі, якія прыходзяць да кожнага ў хату ў гэты час, незвычайны час зноў-такі. Гэта можа быць в залежнасці ад мясцовай традыцыі 6 на 7 на само Раство, гэта можа быць на васілля шчодры з 13 на 14. Некаторыя рэгіёны ввогуле фіксуюць калядаванне ў перыяд з 7 да 19 да Вадогрыша. Калі сучасны чалавек, спрабуючы зразумець, што такое каляды, як хадзіць калядаваць, там робячы рэканструкцыю, пачынае в одну масу, в один гур дадаваць і зорканошу, напрыклад, і казу з мядзведзем, і спяваюцца нейкія псальмы і калядныя спевы там пра казу, пра нейкія рэчкі святыя, пра Хрыста, пра Іардан. На бок для яго, даецца проста. Традыцыйная культура беларусаў — гэта такая сумесь моцная язычніцкая і хрысціянскай культуры. Але ўсё ж такі, калі разбіраць само калядаванне, то ўсё ж такі гурты калядоўшчыкаў, яны вельмі дзяліліся на пэўныя катэгорыі, і пэўныя песні, тэксты выконваліся таксама суадносна часу. Напрыклад, ўсё ж такі, калі казаць пра калядаванне 6 на 7 на само Раство Хрыстова, то большасць лакальных традыцый распавядае пра калядоўшчыкаў зоркай, зноў-такі сімвал той самай віфлеемскай зоркі, пра песні, якія па сюжэты будуць нагадваць зноў-такі нараджэнне Хрыста, пра анёлаў, якія ўсхваляюць гэта нараджэнне, гісторыі пра цара Ірада, тэксты пра Божую Маці Хрыста, які нам магла з ім уцякаць. Такім чынам, вось гэты хрысціянскі сюжэт, ён вельмі важны становіцца для гэтай даты. Наступная дата вельмі для нас больш зручная, кажа, стары Новы год, у традыцыі яшчэ васіллем называюць, гэта шчодры. І тут ужо мы будзем казаць пра кампанент болей язычніцкі, дахрысціянскі, бо гэта свята звязана з іншымі сюжэтамі, вельмі архаічнымі наконт спеваў, з іншымі персанажамі. Мы будзем казаць пра казу, мы будзем казаць пра мядзведзя, а на Гомельшчыне Жораў сустракаецца, на Гомельшчыне Верабей сустракаецца, якіх таксама робяць. Сучасная традыцыя, яна падае ўжо нават цэлы шэраг новых персанажаў, пачынаючы ад нейкіх ужо традыцыйных, якія сталі для нас цыганоў, якія все-таки з'явіліся не так даўно. Гэта святары, которые вельмі папулярны былі за савецкім часам, святароў з кадзілам ладзілі на каляды. А наш час гэта мы бачым і Дзед Марозаў, і Снягурак. Вельмі актуальнымі становяцца там супрацоўнікі міліцыі, той же самай ДАІ. Калі зазірнуць у саму глыбіню, якім чынам ствараўся гэты персанаж калядны, то ў прынцыпе все працуе па адной сістэме. Калядны персанаж — гэта госць з іншай свету. То бок, у прынцыпе, калядоўшчыкі, іх сустракалі з вялікай пашанай, бо яны ходзяць толькі раз у год і прыносяць нешта з шчасце, дабрабыт у хату. І зноў-такі яны все недарэмна іх ряжаны называюць, альбо перапрануты. Ты можаш нават прыгожа апрануцца, але неяк хусткай заматацца, вельмі часта твар сажай маглі вымазваць. І такім чынам нібы сябе хаваючы ад гэтага свету. І ўжо уласна самі героі, персанажы, яны насамрэч вось таксама прыходзяць з па-за культуры мясцовага соцыуму. Напрыклад, те ж самыя цыганы.
Вось, здаецца, яны тут былі, тут яны з'ехалі. То бок, вось гэты качэвы лад іх жыцця, ён якраз такі аднёс іх да стану іншасветных, да стану гасцей. Калі казаць пра святароў, зноў жа тая ж самая сітуацыя. Яны крыху вышэй стаяць над звычайным вясковым, напрыклад, соцыумам, яны надаваліся нейкімі звыш'якасцямі, некае, знаеш, стасаваннем з Богам, і зноў-такі яны госці з іншай свету. Калі казаць пра тых жа самых сучасных міліцыянтаў, якіх любяць вось сучасная моладзь рабіць падатковую службу, дае, яны зноў-такі людзі з іншай свету. Яны не той соцыум людзей працоўных, які мы бачым кожны дзень на працы, зноў-такі, а людзі, якія адкульсьці з'яўляюцца і кудысьці знікаюць. Яны не кожны дзень у нашым жыцці, і мы іх не ўспрымаем як некага свайго, незалежна ад таго, пазітыўна, станоўча ці адмоўна мы іх ацэньваем, але яны ўсё роўна знаходзяцца па-за межамі нашага бытавання. І такім чынам вось гэтыя гурты, яны могуць прайсціся па ўсёй вёсцы, зноў-такі, з пажаданнямі, і все-таки архаічная традыцыя за вялікі грэх лічыць не пусціць калядоўшчыка ў хату. Вельмі абражаліся людзі, калі да іх не заходзілі ў хату. Лічылася, што вось цэлы год яны будуць жыць у нястачы, ім зноў-такі не прыйдзе шчасце ў гэты дом з пажаданнямі, з песнямі калядоўшчыкам, таму да гэтага вельмі загадзя рыхтаваліся і ў плане гасцінцаў, і нават прываблівання моладзі, якая в асноўным ўсё ж такі была у гэтай калядоўшчык, да сябе ў хату. Калі казаць пра такі самы архаічны пласт традыцыйнай культуры і вось калядоўшчыкаў, то гэта якраз такі пераапранутыя людзі ў жывёл. Гэта медведь, гэта каза, гэта жораў, напрыклад, што браць сфер, нават жабу сустракаюцца на Гомельшчыне. І гэта зварот да тых часоў, калі на нашых землях панавала ўсё-такі язычніцкая культура, і татэмныя сімвалы былі вельмі важныя. Знакі аберэгу, роду, напрыклад, той ж самы казёл ці каза, ён існуе ўсюду. У абрадавай культуры і веснавой, і жніўнай вельмі шмат у нас гэтага сімвалу. У традыцыйным ткацтве мы сустрэнем тых жа самых казлоў. Всё гэта паяднана ў такі непасрэдна цыкл. І казёл зноў-такі, які абараняе. Той ж самы медведь зноў-такі сімвал аберэгу роду, і мы яго зноў-такі сустрэнем, пачынаючы ад сімвалаў арнаментаў, якія ткаліся, вышываліся на рушніках, на традыцыйным тэкстылі, і да шматлікіх абрадаў, зноў-такі, якія ахоплююць увесь каляндарны год, ад камаедзіцы, ад гукання вясны да вядьмедзя, якога клікалі на жніво. І той ж самы калядны медведь. Але зноў-такі правядзем той ж самы паралель з тым, што традыцыйны беларус гэта все-такі землярод. Гэта той, хто жыве за кошт хлеба, які вырошчвае, і тут зноў-такі будзем казаць пра звышнатуральны час калядаў. Это той час, калі можна было зазірнуць у будучыню, і калі ураджай, які будзе засявацца ў наступным годзе, ён ужо пачынае сеяцца на каляды, бо наступны дзень пасля Васіля, пасля шчодраў хадзілі засявальшчыкі. То бок яны сеялі ў хаце жыта, грэчку зноў-такі, і такім чынам яны пладавітасць памнажалі, павялічвалі ў гэтай хаце. І зноў мы будзем казаць вось пра гэтую веру ў нешта звышнатуральнае і магчымасць зазірнуць у будучыню менавіта ў гэты калядны час. Але калі казаць непасрэдна пра будучыню, то тут нельга абысці такое пытанне, як варожбы. Варажылі часцей за ўсё менавіта на каляды, на вадохрышча, але былі варыянты, калі на шчодры яшчэ ж варажылі. Часцей за ўсё гэта былі дзяўчаты, і варожбы ў першую чаргу былі звязаныя з будучым жыццём і са шлюбам. Вядома, вялікая колькасць варыянтаў, адны з самых папулярных, пачынаючы ад ботаў, якія выкідваліся за вароты і паказвалі накірунак, куды все-таки лёс завядзе дзяўчыну. І варыянты таго, што дзяўчына, напрыклад, павінна была ўзяць першы спечаны маці блін, взяць яго пад руку, пад паху, падвегчы да в акно суседзяў і пачаць слухаць размову. Калі ў размове пачынацца будзе «ідзі», «вазьмі», «прынясі», то это быў першы знак таго, што дзяўчына все ж таки выйдзе замуж у гэтым годзе, набудзе сваю пару,
рэпертуару. Калі першае слово альбо тэма, якой на пучы будзе сядь, сядзі, не бяры, не ідзі нікуды, то зноў-такі, значыць, што гэты год яна все-таки яшчэ застанецца сядзець і чакаць сваёй будучыні. Вельмі цікавы варыянт сустракаўся наконт таго, якім будзе муж альбо якой будзе свякроў. Дзяўчына павінна была знайсці камень і кінуць яго ў калодзесь. І по типу, по характеру, як він буде падати, можна було розглядіти характер будучого мужа або в інших варіантах свекрові. Тобто, коли він буде падати так, то это значит, что вот и свекровь будет такая буркотливая, муж такой, то есть вот это, а коли он просто пункт, то значит, что и характер будет такой, то есть спокойно все и ладно будет в хате робиться. Ну и снова таки великая колькость на цот, не цот вариантов, снова таки, бо традиции, снова таки, она вельми поважает цотную колькость, это коли гостинцы даются, в тим ліку і ось коли дівчина, наприклад, виходили і починали обхоплювати руками тин. То есть на узгад треба було обхопити, після лічити ось кількість. Ось коли цотная попадется, то ось выйти замуж, это коли не цотная, не то же самое и с дровами, поленями робили, то бок треба было взять берам целый год и после полечить, коли принесешь у хати цот, альбо не цот. И певню, и курей у хату водили, кабины зерня клевать, и собак привозили у хату, чей, блин, пеши. То бок вельми обширна ось эта тема самих ворожбаў. И это як бы предказальна, бо для дівчини, ну тих, хто ворожив, в першу чергу, це дівчати такого вже стану перед весельного, які вже готові були до замужа, це був вельми актуальний, якби, ось на дадений момент процес, бо все ж таки від цього залежало все життя. Коли зараз, наприклад, ми можемо усміхатися, там, перший муж, другий муж, третій, якби, то у архаїчної традиції ось замужа це така, то, що, в принципі, вирішало все твоє дальніше життя, і ніяких управа-улева не могло існувати. І ось виніки усіх обиходів все-таки дворов, колядованню, для самих колядовщиків це було одорвання. З одного боку, таке емоційне, коли їм були раді, їх хвалили за все, але ж все-таки матеріальне, бо коли згадувати записи старі, то був 19 стагоддя, де і многі військові традиції одорвали в першу чергу чимось їжею, стравами, і што адрознівае, напрыклад, сучаснасць, вельмі часта і дакладней у большасці выпадкаў запрашалі ў хату гасцей, каб яны патапталіся па хаце, за стол запрашалі, каб стол багатым быў, калі з яго паядуць калядоўшчыкі. То бок там і чарку маглі прапановаць, і стравы, якія сям'я ў гэты вечар таксама ела. Некаторыя традыцыі кажуць пра тое, што пад вокнамі спявалі на ганку, але ўсё ж такі вось самая, назовем, умоўна правільная традыцыя, калі калядоўшчыкаў запрашалі ўнутры внутреннюю простою и частовали тем, что было у самих. Ну и, конечно, с собой так само была особная посада сирот колядошек, это механоша, якому складывали все-таки зерняты, сало, печиво самого розного гатунку, все это складывали. Позднейшая традиция, нават песни уже это констатует, что чырвонцы давали, то бок грошы ўжо, то бок медякі. Сучасная культура, яна все ж таки у першую чергу згодная на грошы, то што вось расплаціцца, як бы, вось. І вось самае папулярнае гэта цукеркі, конечно. Але тут скажам пра тое, што вось сучасная традыцыя, магчыма, яна перажывае зараз вот нейкі такі стан памежжа альбо нейкае такое аморфнае існаванне. Зараз все-таки большасць носьбіты гэтай традыцыі гэта дзеці. І таму цукеркі это тое, што можна падарыць. Але як паказвае вось актыўная дзейнасць там у калядаванні, што калі чалавек бачыць перад сабой дарослы гурт калядоўшчыкаў, то ён нясе і тую ж самую чарку, і тыя ж самыя котлеты, і бліны са стола, все гэта таксама ідзе калядоўшчыкам. Калі вы ўсё ж такі вырашылі ў гэтым годзе не сядзець у каляднай вечары дома каля тэлевізара, прапаную вам некалькі варыянтаў. Першае, асноўнае, каб все ж такі засяродзіць увагу на сямейных стасунках, на адносінах продкаў сям'і, то гэта згатаваць смачную вячэру ў гэты дзень і сабраць паболей сваякоў за адным сталом і пагаварыць такі пра сваё мінулае і пра продкаў, пра гісторыі, якія вось агульныя для вас вядомыя. Другое, гэта калядаванне. Тэксты калядак вы зараз знойдзеце без пытання ў інтэрнэце, можна каляды, казу увесці, шчодры вечар, гэта все, калі вы хочаце вось
професійна, ви можете полістати теми білоруської народної творчості каляди, можете регіональні які варіанти, можете у своїх бабуль спросити так само, гэта я упевнений, що і ще ведають гэта. Ось. І знов таки ви можете скласти для себе цілий шераг героїв, персонажів, колядовщиків, які будуть актуальні до вас. Ми вже казали про ворожби цыганки з цыганам, наприклад. Ми вже казали про супрацовників ДАІ, податкової служби, чим ніхто директора спрацює. Тобто людей, які займають некий такий поміжний стан поміж вами. І гэтым гуртом ви можете вийти на вулиці, сходити, ну, спочатку раю сходити все-таки до свояков, каб не бентежиш все-таки, і набратися смілості перше, а після, коли вельми сподобається все ж таки, і прийде до душі все гэта, то поширить ахоп до свайго дома, і далей я упевнений, що гэта традиція приживеться, бо гэта весело, гэта актуально, гэта незвычайно. У принципі, як ми казали, каляды гэта незвычайный час. Калі ты павінен правесці вось той адведзены час, нават афіцыйны дзяржаўны выходны, неяк незвычайна, то якраз таки, каб актуалізаваць тэму традыцыйнай культуры, каб яна была для вас надзённай, каб захаваць вось гэтую інфармацыю, раю ўсім на гэтыя каляды выйсці хаця б да сваякоў альбо суседзяў.